Вітаю, шаноўнае спадарства. З вами зноў падкаст «Футбол паўсюль» і сёння мы будзем размаўляць пра еўра. Еўра 2024 у нас пачынаецца ўжо ў пятніцу. Ужо каманды гуляюць свае апошнія прыгатаваўчыя матчы перад гэтым турнірам. Ну і мы хочам паразмаўляць, абмеркаваць пра тое, якія пляны і чаканні маюць іншыя каманды. У нас і новыя каманды ў гэтым турніры ёсць, і таксама каманды, которые ўжо чакаюць вельмі доўга на перамогу, таму для іх гэты турнір вельмі важны. У нас як заўсёды Паўлюк, Уладзь, і таксама да нас сёння далучыўся першы раз Артём. Вітаем Артёма. Вітаю ўсіх. І мы будзем размаўляць, як заўсёды, пра тое, што мы любім, гэта пра футбол. Ну, а менавіта мы можам пачаць адразу ад групы А, у якой будуць гуляць Нямецчына, Шатландыя, Вугоршчына і Швайцарыя. Ну і што? Ці тут усё вырашана, ці Нямецчына першая, ці тут могуць быць сюрпрызы? Што вы думаеце? Ну, як па мне, даволі роўная група. Так, вось глядзіш, калі быццам бы так па ўсіх паперах і чыста па імёнах Нямецчына фаварыт. Але мы ведаем, як Нямецчына выступае апошнія буйныя турніры. То бок чэмпіянат свету нават не выходзілі з групы двойчы запар. І на чэмпіянаце Еўропы Еўра-20, который быў у 2021 годзе, прайгралі ангельцам у першым раўндзе плэй-офф. То бок, так, ёсць пэўныя пытанні, што з імі зараз здарыцца. На гэтым турніры статус фаварытаў таксама так падціскае, хутчэй, чым дапамагае. Ну, у сэнсе не фаварытаў, а нават гаспадароў, то, што прымаюць еўра. Ось, і з іншага боку, быццам бы скончылася гэта такая трэнерская лихалецце, незразумелыя рэчы, то бок такі сплаў маладосці Нагельсмана і Руді Фёлера, які яму дапамагае, што быццам бы яны так усталявалі склад. Ось, і хапае, безумоўна, зорных гульцоў, і Сане, і Мусіала. Ось, і то бок, калі атрымаецца ў іх на кароткі час па ходу турніра набраць форму, то, мабыць, Нямецчына можа прайсці і далёка. Вось ёсць пытанне з пазіцыі форварда. Будзе, хутчэй за ўсё, стаўка на Хаверца, вось як на такога больш, таму што Фюлькруг з Барусі, як слуп, больш класічны, а Хаверц наадварот мабільны, са сваімі перасоўваннямі, можа гуляць там на розных пазіцыях, на розных зонах, таму, магчыма, ўсё ж такі будзе ён, як асноўная выбара форварда дзевяткі. А ці ёсць наогул нейкі шанец у Швайцарыі? Безумоўна, ёсць. Чаму Швейцарыя ў гэтай групе, калі яна не нараўне з Германіяй, да? Але яна ідзе ў уровень з Шатландыяй, Венгрыяй. Гэта група, як Уладзь сказаў верна, што яна вельмі роўная, нават калі глядзець на Нямецчыну. Зразумела, яны тут фаварыты, ніхто не будзе спрачацца, і гаспадары, але ўсё адно ў гэтай групе можа стацца так, што тут кожны можа атабраць у Нямецчыны пункты, таму ў Швейцарыі ёсць свае козыры, каб выходзіць з гэтай групы. Тым больш мы ж ведаем, што 3 каманды выходзяць. Так, я бы тут дадаў яшчэ, што Нямецчына фаварыт хіба толькі ў сваёй групе, бо агулам па ўсім чэмпіянаце немцы, можа быць, гэта рэдка здараецца, але я бы зусім не назваў немцаў сярод асноўных фаварытаў. Гэта проста неблагая каманда са такімі знанымі гульцамі, але нельга сказаць, што гэта нейкія фаварыты, ад якіх чакаюць золата. Хутчэй, нават калі немцы ў канчатковым выніку перамогуць на гэтым чэмпіянаце, я думаю, гэта будзе ўспрымацца, можа, сенсацыя гэта не будзе, безумоўна, але гэта будзе нечаканасцю.
бо каманда апошнія не ёсць такой машыны, як яна звычайна лічылася. Ну А вось што у немцаў дыхаць? апошнія турніры не атрымліваюцца ў апошнія гады. Так, і тут ну, і гэтая зборная не з'яўляецца такой машынай таксама, як звычайна прывыклі так ўжываць такі тэрмін да немцаў, але і апошнія турніры паказвалі і пабачым, што будзе на гэтым турніры, але прынамсі, калі ацэньваць, аналізаваць склад каманды, ну гэта не нейкая каманда такая непераможная, она так не выглядае, она так не гуляе зрэшты. А што, напрыклад, калі пра швейцарцаў казаць, то тут я бы сказаў, што гэта каманда пэўных такіх гульцоў, там ёсць шэраг гульцоў, якім выдаваліся вялікія авансы, якія ў выніку не паказалі сябе так ужо яскрава. Той же самы там Эмболо з Монако, ён і Акафор у Міляне, які выступае, таксама гэта гульцы, пра якіх шмат гаварылася, але якія не з'яўляюцца зоркамі, і фактычна ёсць там пара ветэранаў, якія ўжо адыходзяць, якія ўжо прайшлі свой пік. Ну і можа быць Ян Зомер, хаця гэта таксама той же ветэран, надзейны такі брамнік, які ўжо асноўныя такія гады сваёй кар'еры згуляў. Ну, просто гэта каманда сапраўды ідзе ў поравень. Можа быць, нават она мацней чыста на паперы за шотландцаў будзе выглядаць, але паглядзім, як будзе ў гульні. Швейцарцы мне падабаюцца тым, што гэтая каманда неяк традыцыйна амаль заўсёды выходзіць на еўра, і штосьці там заўсёды чапляе, заўсёды нейкія нічыі ў іх цікавыя, яны нікога не баяцца, але каманда швейцарская выглядала мацней на адным з апошніх еўра, але гэтая зборная таксама не выглядае нейкай такой вельмі цікавай, просто неблагая зборная. Калі Францыя перамагла, мне здаецца, Не, яны у 20-м годзе яны ж у чвэрцьфінал выйшлі. Яны тады вельмі класна гулялі. Так, вось я нават памятаю, што гэта была такая каманда, так. Ну, у іх была моцная каманда і шмат гульцоў з той каманды, як бы, і зараз тут будуць на гэтым еўра. Ну, яны ж прайгралі ў чвэрцьфінале гішпанцам толькі па пенальцы, ну, як бы, таму... Не, Швейцарыя вельмі моцная каманда. Тут у гэтай групе я б сказаў, што Шатландыя галоўны, як бы, аўтсайдер. Таму, ну, калі мы аддаем Германіі, як бы, там, першы ці другі радок без сумневу, там, ну, Шатландыя выглядае слабей за ўсіх, як бы, Швейцарыя і Венгрыя. Ну, вось тут будзе цікава ж, хаця Шатландыя ж у адборы вельмі крута выступала, яны там да апошняга змагались за першае месца з Гішпаніяй. Ну так, можа быць, хіба у гульнях з такімі камандамі, як Угоршчына і Шатландыя, шмат можа вырашыць індывідуальнае майстэрства, а не забываем, што швейцарцы маюць Граніта Джаку, у яго, здаецца, все ў парадку са здароўем, і гэты чалавек адзін можа шмат што зрабіць. Ну, вось апошнія матчы не вельмі проста... Ну, не тое, што там не атрымліваюцца ў Швейцарыі, але там ёсць праблемы, і Румыніі яны прагулялі. Ну, да, у іх група была нічыя. Аўстрыя проста сільная каманда, таму там можна ў нічыю згуляць. Яны ж там з беларусамі, мы памятаем, 3-3 згулялі. Гэта шмат аб чым кажа. Так. Ну, таму, ну, увогуле, тут у гэтай групе, як бы, тая ж Шатландыя. Тут, як бы, шмат хто кажа, што у іх галоўны гулец Скот Мактомін. Ну, а які сезон правёў Скот Мактомін у клубе? Але ў зборнай, ну, это да таго, што ў Швейцарыі, як бы, нема зорак, але мы ўсе ведаем, там, прафесіянальныя гульцы. Скот Мактомін у зборнай просто выдаваў матчы. Не, а у яго добры сезон у Астон Вілле. Ён у Юнайтед гуляе. Ой, я памыліўся, так. Ну, я б не сказаў, што гэта добры сезон. Не, так, я пра іншых гульцаў. Там Магін у Астон Вілле гуляе, так. Ну, там як бы ёсць у іх моцныя гульцы, але, ну, не ведаю. Вось цяжка зараз прадказаць, як бы, пасля першага тура ўжо будзе больш зразумела, хто я, у якой там форме. Але, ну, вось Шатландія, Швейцарыя, Венгрыя, ну, каго вы паставіце на выбыванне з гэтай групы? Так, шчыра кажучы... Ой, ну, я б вельмі хацеў пабачыць Нямецчыну, ну, як мага больш матчаў Нямецчыны ў турніры, бо ўсё ж такі яны і гуляюць у гэтай Нямецчыне. А вось другое месца гэта шчыра кажучы цяжка, бо і Угоршчына і Шатландыя паказвалі
на кваліфікацыях вельмі добрыя вынікі. Но Швейцарыя толькі вось у апошнія часы трошкі штосьці горш. Ну я бы апошняе месца ўсё ж такі даў бы Швейцарыі. Ага. Вугорцы ж, по-моему, увогуле з 22-го года не прайграюць у афіцыйных гульнях, калі я не памыляюся. Мне здаецца, што яны штосьці там Так, апошні час 14 пагулялі. матчаў у іх. У іх 14 матчаў. Яны 4 вось тыдзень таму прагулялі Ірляндыі. Ну, гэта ж таварыскія Не. гульні. Не, ну гэта ўсё ж такі матч. Ну, я меў на увазе, што вось адборачныя і такога кшталту гульні, которые афіцыйныя. Ну так, яны типа заходзяць у гэты турнір з самай доўгай беспройгрышнай серыі. Вот калі там чытаў, я чытаў таксама такую інфармацыю. То бок, ну, я таксама як бы Венгрыю стаўлю хутчэй за ўсё на другое месца. Ну, Швейцарія, Шотландыя. Ну, хай Швейцарію стаўлю на апошняе месца таксама у гэтай групе. Я бы так сказаў, што у групе, у якой выступае Шотландыя, ніколі не бывае поўнай прадказальнасці, бо гэтая зборная ніколі не мае зорак практычна, ну за рэдкім выключэннем кшталту вось як Далгліш там які-небудзь быў у свой час, і гэта зборная, якая складаецца пераважна з вельмі-вельмі роўных гульцоў, байцоў, все вельмі стандартна, гэта каманда, якая апраўдвае стэрэатыпы, у тым сэнсе, што яна змагаецца на полі там на кожным участку, але гэта каманда, у гульні з якой якраз будзе вырашацца, мне здаецца, як іншыя набяруць пункты. Ці здолеюць немцы перамагчы, загнаць свой гол, ці здолеюць швейцарцы нешта паказаць, індывідуальнае майстэрства, альбо ці здолеюць шотландцы все ж такі самі нешта паказаць такое незвычайнае, ну, не тое, што незвычайнае, а проста выбіць гэтую перамогу, выйграсці яе. Таму я бы нават іх не спісаў бы зараз. Мне здаецца, што шотландцы цалкам маглі бы нават выйсці з такой групы. Ну, мы ж і кажам, як мы казалі про тры каманды з групы, это яшчэ лягчэй выйсці, але яны, мне здаецца, могуць і другое месца заняць у групе. Ну, могуць, это ж такі кароткі турнір, да, тут усяго 12 пунктаў, тут можна здарыцца што заўгодна, але ну, от калі браць такія прагнозы ставіць, то як бы я ўсё штурхоўваюсь менавіта ад кваліфікацыі, як да еўракаманды адбірались. Ну, Шотландыя і Венгрыя выглядалі класна. Ну, так, Германію мы не бачылі, она не адбіралась. Таварнякі там зусім ўсё жудасна было, але быццам бы зараз трохі наладзілась. Таму, штурхоўваючыся ад кваліфікацыі, я Шотландыю, Венгрыю адпраўляю ў плэй-офф, а Швейцарыю дадам. Адзінае, што я хачу дадаць, што ну, не зусім 3 каманды выходзяць, бо трэця каманда мае магчымасць. Так, Так, ну там амаль што. 6, там, здаецца, ці колькі выходзіць? 6 групаў усяго. 6 групаў і 4, здаецца, трэціх лепшых месца выходзіць, так? Ну так, 12 плюс 4, так. Просто з гэтай схемай розыгрышу заўсёды даводзіцца весці асобную табліцу, глядзець, у каго лепшыя трэція вынікі, у гэтым загана 24 каманд, ну але так ёсць. Будзем сачыць, і все будзе вырашацца таксама, розніца галоў будзе шмат значэння мець. Традыцыйна. Ну, вось, напрыклад, калі давайте яшчэ будзем звяртаць увагу першы тур, да? Германія супраць Шотландыі, Венгрыя супраць Швейцарыі. Ну, не, ну гэта будзе проста вельмі цікавы пачатак, а чамусьці мне на секунду паказалася, што ёсць нейкая статыстыка на першыя матчы такіх вялікіх турніраў, але не, я думаю, што гэта проста мне штосьці там у галаве мыліцца. Проста мне чамусьці хочацца сказаць, што гэта заўсёды там 1-2 галы. Ну, паглядзім, тут цяжка прадказваць. Вядома, што немцам адразу з самага пачатку хочацца перамагаць. А проста калі ў першым матчы, ну так скажам, перамагаюць Нямецчына і Вугоршчына, то ну гэта проста добры плацдарм на пачатак. І Швейцарыі будзе ўжо проста вельмі цяжка. Тады давайте групу Б, да. Так, я думаю, што можам ісці далей. Група Б, у которой гуляюць Іспанія, Харватыя, Італія і Альбанія. Калі я не памыляюся, гэта першы турнір для Альбаніі, такі вялікі.
Спадзяюся, што я не памыляюся. Ну, здаецца. Так, Стоп, і... стоп, стоп, альбанцы уже выступали ранее на албанцы Евро. гулялі, Так? да. А, то добра, і- ну А, тады я добра. памыляюся. І я памыляюсь. Так. Гэта іх другое еўра. Так, так. Добра, Яны нават добра. доходили, яны до плей-офф доходили ранее. Ага. Добра. Ну і тут ужо імёнамі Група смерці? каманды пасільней. Ці група смерці, можна так сказаць, але мне здаецца, што ёсць яшчэ групы падобныя на гэтую. Гэта якія? Там, дзе Нідерланды, Францыя, Аўстрыя, Так. Ну, Можа, там так, нават мацнейшая, бо там няма Альбаніі. Але ўсё ж такі, ці ёсць у гэтай групе сапраўдны фаварыт? Цяжка сказаць. Думаю, Гішпанія галоўны фаварыт. На першае месца я б іх выводзіў. Ўсё ж такі, хаця вядома, што Харватыя не заўсёды, напрыклад, тым больш і ўжо склад такі вельмі дарослы ў них, і яны не заўсёды паказвалі нейкую такую... Яны вельмі паволі падыходзілі да ўсіх стадый мінулых турніраў, мне так здаецца. І, шчыра кажучы, мне вельмі цікава ўсё ж такі таксама паглядзець на Італію, бо на клубным узроўні ў них усё вельмі добра атрымліваецца. І ці іх зборная таксама падыдзе да турніру на такім жа высокім узроўні. Вось 4 гады таму хто-небудзь верыў у Італію? Не вельмі. Абсолютно не. Не вельмі. Там зусім не. Яны ж сталі чэмпіёнамі еўра, а як і зараз там ніхто на іх нават і не глядзіць. Усе там пра Францыю, пра Англію кажуць. Так. Пра Германію трохі там, да? Пра Італію так маўчаць заўжды. Тут я бы сказаў, што Італія якраз каманда, тут залежыць вельмі многае ад таго, наколькі стомленыя футбалісты, наколькі яны яшчэ зараз гатовыя псіхалагічна гуляць у чэрвені, наколькі яны падводзіліся пад гэта, бо мы ведаем, што шэраг гульцоў вырашалі іншыя задачы цягам клубнага сезону, яны не чакалі еўра, яны пра яго не думалі. Там Бастоні, Барэла, напрыклад, яны змагаліся за Скудэтта, і тут фактор будзе такі, што Скудэтта яны заваявалі даволі давно, яны паспелі адпачыць. Але той же самы, напрыклад, Скамакка зусім недавно біўся і ў фінале Кубку Італіі, і ў фінале Лігі Еўропы, і той же самы Фаджолі, толькі у Фаджолі іншыя там ад траўмы, толькі ачомаўся. Ёсць гульцы, якія правялі насычаны вельмі сезон, і не факт, што яны падыдуць пад еўра у якаснай форме і здолеюць паказаць все 100. Калі здолеюць, тады, мне здаецца, яны фаварыты гэтай групы. Это даволі моцная каманда, плюс яшчэ ёсць гулец Вікаріо з Тоттенгему, брамнік, які сябе зарэкамендаваў, які паказаў ужо, што фактычна можа змагацца за... Я нават не ведаю, ці расцэньваецца он зараз як першы, бо магчыма, што Данаруму паставіць як больш дасведчанага. Я думаю, Данарума так будзе стаяць. Але так ці іначай у Італіі ёсць замена, ёсць людзі па некалькі чалавек на кожную пазіцыю, гэта паўнавартасная зборная пад кароткі турнір, калі у камусьці будзе нагадваць сезон цяжкі клубны, пра цяжкасці са здароўем ці проста стомленасць псіхалагічная, фізічная, то яго можна будзе памяняць, і якраз у італійцаў ёсць для гэтага рэзерва. Просто чаму Італію не стаўлю ў фаварыты, прыгадваю, як яны адабралі сюды. Апошні матч з Украінай 0-0, ўсё там вельмі тоненькага, там пенальці не пастаўлены, такая трошкі скандальны праход. Але, я ж чаму і кажу, ў 20-м годзе хто-небудзь ставіў Італію фаварытамі? Не. Там, ці на чэмпіянатах света, калі яны там былі чэмпіёнамі. Таксама яны неяк так заўжды у цяні быццам бы, а потым хоп, яны там ужо плэй-офф, потым пакрысе яны ўжо там у фінале, і потым яны перамагаюць.
Ну, Ну так, это цалкам і стыхія італьянцаў, калі Так, італьянскі зусім не звяртаюць увагу, ім гэта найлепшая для іх рэч, якая можа быць. То бок яны гнуць сваю лінію, гэта просто супер для іх. Ну, у іх зараз каманда такая досыць маладая, там як бы ж няма ўжо з 20-го года там ні Келіні, ні Банучы, якія былі, да, ну, вось у плэй-оф такімі дзядамі, якія вялі сваю каманду. Там зараз у іх новыя імёны, там маладыя гульцы, там, ну, вельмі цікавая каманда, але не ведаю, наўрад ці ім удасца абараніць тытул. Для Італіі я бы сказаў, што чыннікам выступае часта яшчэ скандал, а тут якраз гэтага скандалу напярэдадні турніру не было. Бо мы памятаем, калі узгадваем там чэмпіянат свету 82-го ці трыумф 2006-го, заўсёды нейкія там скандалы папярэднічалі гэтым турнірам, нейкія Моджигейты, Тотонеро, а тут гэтым разам даволі ўсё спакойна ў Італіі, наадварот, хваляць клубныя поспехі. Фіорентына 2 гады запар у фінале Лігі канферэнцыі, неважна, што прагуляла. Аталянта ўвогуле взяла першы тытул за паўстагоддзя. Гэта не характэрна для Італіі перад турнірам, гэта якраз можа быць супраць іх гуляе, бо яны прывыклі, калі прэса іх ненавідзіць, калі прэса піша, што ўсё кепска, што у Італіі няма нармальных гульцоў, скандалы, ўсё куплена. А зараз вельмі спакойная сітуацыя, зараз якраз хваляць. Ім патрэбныя эмоцыі. Ну, яшчэ ёсць 3 дні на скандальчык. Да, можна замуціць які-небудзь. Можна замуціць за 3 дні скандальчык. Ну, у Харватыя, як бы, ключавы гулец Лука Модрич, якому там уже невядома колькі гадоў. Ну, там ўсё жыццё ключавы гулец. Не, падаецца, для Харватыі вось гэта еўра будзе, ну, самым цяжкім за апошнія буйныя турніры, таму што, ну, зусім каманда. Не, ну яшчэ на апошнім чэмпіянаце свету ўжо казалі, што яны старая каманда, которая бачна. Вось у матчы супраць Аргентыны просто было таксама пад канец ужо было бачна, што яны просто стаміліся. І ўсё магло б быць інакш, калі б ім было там на 2 гады менш там, ці там 3. Ну вось калі яны былі ў якім там, калі ў Расіі. У Расіі, так. Да, так. Вось яны тады бегалі, ўсё. Ну гэта быў топ, так, это найлепшыя гады. Але зараз там пакаленне, там зборная падышла пад такое пакаленне і Модрич звыш ветэран, і Пашаліч, і Перішыч, і Юранович, там, ну, ёсць людзі, і Ковачыч той же самы з Манчестер Сіці. Гэта людзі, якія ўжо прайшлі свой пік, і для іх, я думаю, што гэта будзе апошні. Ну, апошні турнір, як бы, да, я да таго, што, ну, там, калі Італія, Іспанія, там, мы ставім на выхад з групы, і што яны там могуць далёка прасунуцца па сетцы, то для Харватыі 1/8, і далей уже наўрад ці. В прынцыпе, што і было на апошнім еўра у 20-м годзе. Яны таксама выйшлі з групы, але прайгралі там ішпанцам, здаецца. Таму, ну, мне падаецца, няма ў Харватыі ось ресурса. Хаця, ну, па імёнах моцная зборная, але... Ну, я думаю, вось, што яны... Ну, я упэўнены, што яны прайдуць у плэй-оф, а там просто ўжо трэба будзе глядзець, хто гуляе супраць іх, і гэта просто будзе вайна ресурсаў для іх. Ну, просто, хутчэй за ўсё яны выйдуць, это будзе з 3-го месца. Ну, хаця, ну, хутчэй за ўсё, ніхто тут невядома. Ну, мне так падаецца. Не, ну, я разумею, так. Таму, да, з 3-го месца ты попадаеш на першае месца там з любой групы, як бы. Ну, там наўрад ці атрымаецца далёка прайсці. Таму, да, група Б, Іспанія, Італія, Харватыя, Албанію, як бы, выключаем, правильно? Мне падаецца, пры ўсёй павазе да чорных арлоў, тут у іх шансаў няма ў такой групе, надта моцная група. Ну, моцная група, да. Каманда не слабая ў іх, канешне. Там палова склада это чэмпіянат Італіі, як бы. Так. Але, ну, група просто не пашанцавала з групай. Былі б яны там, напрыклад, у групе А, да, ну, было б шансаў паболей, а тут, мне падаецца... А вось пра 3-е месца і Харватыю тут цяжка сказаць, бо яны калі там яны займуць 3-е месца, яны трапяць на пераможцу групы F, да якой мы яшчэ дайдзем, а там, мне здаецца, што шанец можа быць. Ну, можам, мне здаецца, што ўжо ісці далей,
Так, давайте. Далей у нас група С, у якой гуляюць Славенія, Данія, Сербія і Англія. Ну і тут, як шмат людзей бы сказалі, што тут галоўны фаварыт гэтага турніру гуляе. Мне здаецца, што тут па-рознаму можна на гэтую групу паглядзець. Яна і цікавая, і не зусім цікавая, бо ўсё ж такі мне здаецца, што Сербія і Данія вельмі цікавыя каманды. Мне наогул падаецца, што Сербія мае адзін з наймацнейшых складоў на гэтым турніры, і такой каманды ў сербаў, мне падаецца, вельмі даўно не было. Гэта і проста яскравыя гульцы, і гульцы, якія гуляюць першыя ролі, першыя скрыпкі ў сваіх клубах, і гэта зборная нават можа і першае месца ў групе заняць. О, Я бы так сказаў. перагуляць Нічога сабе, Англію. Аван. Ну, Ну, не, не- там ну- склад, конечно, моцны, нічога не скажеш. Там, што не клуб, то як бы, ну, Мітревіча выкінем, як бы, з Аль-Хілялем ягоным. Але ўсё адно, як бы, мы ведаем, хто такі Мітревіч, да, Не, у АПЛ тут гуляў так. год таму. Так, Таму склад у іх моцны, ну, але Тут просто вось будзем чакаць на матч Англія-Сербія, і вось гэта будзе цікава. Бо, ну, я не ведаю, што вы думаеце пра Англію, але і шмат людзей бы сказалі, я думаю, што я магу з гэтым трошкі пагадзіцца, што Саутгейт — гэта слабы пункт в камандзе. І магчыма, вось менавіта гэта дасць шанец сербам, ну, і заняць першае месца. ну так, Англія, як бы, не, ну, я думаю, наўрад ці, канешне, Англія аддасць тут першае месца, яны займуць першае месца, але Саутгейт, відавочна, это самае слабое месца ў Англіі. Хаця, ну, як бы, Тут по-рознаму. кажем, Мы, конечно, так, мы яны не былі ў ведаем, фінале, што ён там... напрыклад, у Так. 20-м годзе, да? І мы Ну. не знаходзімся ў самой камандзе, можа, ён штосьці... Напэўна, ён штосьці дае гэтым гульцам. Яны... З таго, што я ведаю, разумею, ім падабаецца гульцам Саутгейт. Ну, просто з Саутгейтам, да, але Ну так. тут... На полі гуляюць гульцы. Так, колькі ён там забіў галоў у Бундеслізе? Кол Палмер, што які за сезон? Да і ўвогуле, там, Філ Фоден. Ну, што імя не назаві, ну, просто, да, і топовыя сезоны, ладно, просто, каб там гучныя імёны, да, Джуд Білінгем. Просто, это ж такія сезоны правялі людзі, што, як бы, ну, добра, слабое месца Саутгейт, але давайте глядзець на гульцоў. Ну, як можа Саутгейт просто зламаць там іхнія формы, як яны падыходзяць да турніра, хаця усе ну, тыя таварыскія ўсё ж такі- гульні, як бы... Таварыскія гульні жахлівыя, шчыра Так, кажучы. я паглядзеў две на сваю галаву і Ёсць згубіў час. гісторыі пра трэнераў, бо як і Джон Тэры, напрыклад, у інтэрв'ю апавядаў пра Капелла, што вось у свае часы, шчыра кажучы, вось Капелла, ну, амаль зламаў каманду, бо ён прыходзіў вельмі строгі са сваімі правіламі, а гульцы не былі да гэтага гатовыя. Ну, вядома, тут зусім іншы трэнер, зусім іншым падыходам, наадварот зусім усё. Але ну, я да таго, што нават калі ёсць каманда зорак, якой Англія была і 10 гадоў таму, і 15 гадоў таму, трэнер можа вельмі негатыўна паўплываць на гульцоў. Я цалкам з гэтым згодны, бо якраз, мне здаецца, у гэтым ёсць філасофія зборных. Калі ёсць шмат гульцоў з імёнамі, наўрад ці можна зламаць іх неяк там псіхалагічна, тым болей за кароткі турнір, але можна проста не сабраць каманду. І вось гэта самы галоўны выклік для Саутгейта гэтым разам, тым болей ён ужо мае досвед, і калі ён зараз справіцца, то все эксперты зменяць сваё стаўленне, скажуць: о, Саутгейт вучыцца, Саутгейт не так хутка пачаў добрую трэнерскую кар'еру, як той Гвардыёла, напрыклад, але вось, бачыце, зараз ёсць сэнс. Вось гэты турнір для яго самы вялікі іспыт. Ну, так, але ўсё ж такі, як, напрыклад, часта цяпер кажуць пра тое, што ён можа быць трэнерам Манчестер Юнайтед, напрыклад, вельмі шмат фанатаў гэтага не хочуць. Ну, бо таксама быць трэнерам зборнай і клубу — гэта трошкі розныя рэчы, і наогул цікава проста, як пойдзе кар'ера Саутгейта. Я думаю, што нават калі яны перамогуць у Еўра, я не думаю, што ён застанецца ў Англіі.
а там ужо будзем глядзець, што і як у яго атрымаецца пазней. Ну, як бы не ведаю, я все адно як бы Англія займае ў гэтай групе першае Не, месца. тут з гэтым я таксама згодны, так. Не гледзячы, хаця, ну... Я таксама лічу, што яны фаварыт турніру, я думаю, што яны у паўфінале проста павінныя быць. Ну, я просто так, я адштурхоўваюся менавіта ад формы гульцоў цягам сезона. Так, магчыма, ён там складаны быў сезон, там, ну, але ж як бы не могуць яны там за 3 тыдні разгубіць вось гэту форму, мне падаецца, і як бы гэта таго, фаварыт што супраць Ісляндыі ў іх не атрымалася, напрыклад. Таму тут па-рознаму бывае. Такія матчы бываюць, яны ж як бы сказалі, ну і добра, што здарыліся вось такія матчы, як з Ісландыяй. Лепей цяпер, чым падчас турніру. Ну, Англія і Сербія зразумела, давайте пра Данію і Славенію. Гэтыя две каманды хутчэй за ўсё будуць біцца за 3-й радок. Не, ну я думаю, што Данія будзе таксама і за другое месца біцца з Сербіяй. Ну, яны будуць, але як бы ўсё ж такі мы сербам аддаём, гледзячы на іхні склад. Хаця ў дачан не, ну таксама. на чэмпіянаце свету у сербаў не атрымалася, хаця я таксама думаў, што яны ўжо там пакажуць. Таму тут ну, невядома, што і як будзе. Я, шчыра кажучы, думаю, што, ну, можа гэта нават, ну, гэта можа і відавочна, што Славенія ўсё ж такі, мне здаецца, будуць адпачываць пасля 3 матчаў. А Данія і Сербія проста будуць гуляць за другое месца, і я думаю, што... Гэта будзе ў апошнім туры, дарэчы, гульня Данія, Сербія. Вось будзе цікава. Ну, і мне здаецца, што тут, нягледзячы на вынік, дзве каманды пройдуць далей. А вы памятаеце, дзе Данія была на Еўра 2020? Так. Паўфінал. Так. Ну так, у іх вельмі зараз такое пакаленне там. Вось я яшчэ гэта сур'ёзнае. Я шчыра кажучы, гэта ўсё яшчэ трымаю ў галаве, таму мне здаецца, што шанец... Ну там вось Хойберг, да, з Тоттенхэмом. Так. Ён як бы там такі самы, можна сказаць, сталы гулец. Ну, не той, што сталы, а такі, як бацька каманды, да? Яму 28 гадоў всяго толькі, да? Падаецца, ён ужо так даўно ў футболе. І вось просто россып маладых там зорных гульцоў, там Хойлунда возьмем, да, там, ну, як бы, і ввогуле там. І ввогуле вось это ж Еўра 2020, яно як бы і адкрыла шлях дацкім футбалістам, у тым ліку і шмат гульцоў перайшлі ў АПЛ. Як бы там таксама, калі глядзіш рэестр каманды, там вельмі шмат гульцоў з вельмі сур'ёзных каманд, з топавых ліг. Таму як бы вось Сербія, Данія, да, вельмі... Ну, я думаю, ангельцам будзе не так-то і проста з гэтай групы выйсці, там, проста, каб, да, там, сэканоміць сілы, каб да плэй-офа. Прыйдзецца ўжо змагацца прямо сур'ёзна ў групе. Так, гэта там не Гішпанія, не Харватія, да, з Італіі, але ўсё адно, гэта вельмі сур'ёзныя каманды, і якія, асабліва Данія, ну і Сербія, да. Данія, я кажу асабліва, што яны якраз такі ангельцам прайгралі ў паўфінале 2020. У іх будзе такі як бы заочны матч. Да. Што тычыцца Славенії, я бы сказаў, што для мяне гэта самая загадкавая каманда гэтага турніру. Незразумела, што яны пакажуць, і ўжо ёсць вялікая радасць у славенскім грамадстве, што яны хаця б прайшлі ў фінальны турнір, гэта здараецца нечаста. Я асабіста шчаслівы за Йосіпа Ілічыча, як заўзятар Італіі, італійскага ножнага шпурляку, то я вельмі рады, што ён, перажыўшы столькі ў сваім жыцці, і псіхалагічна, і розная дэпрэсія, і чаго толькі ў яго не было, ён, гуляючы ў чэмпіянаце Славенії ўжо, зараз выкліканы ў зборную, нядаўна за яе вызначыўся і едзе на топ-турнір. Нават не факт, я не ведаю, якой ён зараз форме, магчыма, он не будзе там гуляць, але гэта прыгожая гісторыя, калі мы гаворым пра гульцоў, якія проста могуць нейкую прыгожую гісторыю аформіць. Йосіп Ілічыч галоўны кандыдат на тое, каб нешта прыгожае зрабіць, калі ён яшчэ здолее там вызначыцца нейкімі выніковымі дзеяннямі, прынесці карысць зборнай Славенії, і яшчэ раптам, можа быць, сенсацыйна нешта славенцы здолеюць прайсці ў плэй-оф і там паказаць сябе, то гэта будзе цудоўная гісторыя. І зноў жа
Заўважым, што гулец Марібору цяпер, ён ужо не выступае за Аталянту, ён ужо не гулец топ першынства, ён выступае ў першынстве Славеніі, але пры гэтым гэта такое імя самае адметнае, напэўна, славенскай зборнай. Я менавіта думаў, што ён ужо адпачывае пасля ўсіх сваіх гісторый, што ён там так не вельмі сур'ёзна да футболу падыходзіць, але ўсё ж такі на еўра гуляць будзе. Не, ну у славенцаў як заўжды ёсць за кім паглядзець, ну Облак, вось там Ілічыч, да, хоць і Ну, так. ветэран. Шэшка, который Так, зараз шмат каму ж будзе цікава паглядзець, паназіраць за Шэшка, якога там ва ўсе клубы зараз там прадаюць, там у АПЛ за ім гоняцца. Ну і з такой вось Так, вельмі камандай, цікава так, можна і пашукаць новых зорак, бо вось вы кажаце так пра гульцоў, пра которых мы ўжо чуем, а калі вакол цябе ёсць нейкія, ну можа гэта і новыя зоркі, але таксама можа і паявяцца нейкія новыя. Добра, я думаю, што нам можна ўжо ісці далей, бо мы так Грунтоўна. так, з групай С у нас размаўлялі трошкі больш, але яшчэ падчас турніру мы будзем вяртацца да ўсіх камандаў. Група Д наступная: Польшча, Нідерлянды, Аўстрыя і Францыя. І вось тут, мне здаецца, ўсё ж такі менавіта гэта група смерці. Ну і тут нават цяжка сказаць, хто будзе апошні. Можа трошкі лягчэй сказаць, хто хутчэй за ўсё будзе першым, але таксама гаранты нейкія даваць цяжка, мне здаецца. Ну, на мою думку, апошнія будуць палякі. Так, я Тут таксама для мяне так лічу. загадкі такой асабліва няма. Каманда, якая там ледзь прабілася на чэмпіянат у прынцыпе і там па ходу звольніла трэнера, і так вельмі незразумела, і ўвогуле так я б не сказаў, што яны моцна заслугоўвалі быць на гэтым чэмпіянаце, але ўсё ж такі з цяперашнім фарматам стала трапіць прасцей, таму яны тут. Ось, ну, хто пераможца, гэта французы, і, ну, то бок увогуле Францыя, Нідерлянды, гэта безумоўна фаварыты, хаця, як мы ведаем, што ў Нідерландаў тут такія праблемы са складам намаляваліся раптоўна, і шэраг гульцоў вылецелі, гэта безумоўна так можа прынесці некаторыя праблемы па ходу. Ну, мне падаецца, не павінна быць, як бы у іх зараз футбол, мне падаецца, на пад'ёме, там хапае каму і замяніць, там таму. Ну, так, гэта, былі значна больш крызісныя часы ў Так, нідерландскага гэта, канешне, футбола. непрыемна, але як бы у іх моцная зборная. Так, я згодны, што яны могуць змяніцца. Але Аўстрыя вельмі добра выглядае. Я бы не сказаў, што тут Францыя і Нідерлянды, або што Нідерлянды галоўны фаварыт на другое месца. Мне здаецца, што Аўстрыя тут здольная такі вынік паказаць, што людзі, которые не сачылі за кваліфікацыямі, ну, будуць здзіўленыя проста. Перамога 6-1 над Турцыяй, яны перамаглі Нямецчыну і Сербію, пра которую мы кажам, што гэта добрая каманда, гэта з апошніх матчаў. А ў Францыі, напрыклад, ну, вядома, што гэта вось таварыскія гульні, але Францыя ў апошні час і Нямецчыне прагульвала, і з Грэцыі ў нічыю гуляла. Таму тут... Дык і з Канадай яны Так, хіба гэта апошні матч быў, так, з Канадай. Так, это апошні быў матч перад Еўра. Таму... Ну, я пра Аўстрыю я бы сказаў, што у аўстрыйцаў ёсць гульцы, якія вельмі яскравы сезон правялі. Гэта Пош з Балонні, абаронца, а Забіцер, мне падаецца, быў увогуле найлепшым гульцом Барусі ў фінале Лігі чэмпіёнаў. Гэта сур'ёзная каманда, сапраўды. Ён і з Атлетіка там дапамог. Так. Ну, Забіцер правёў вельмі моцны сезон, так. Так, гэта вельмі моцны гулец, які на самым зараз піку, на самым топе. Ад гэтай каманды можна чакаць што заўгодна. Ну, іх і трэнер жа ж цікавы, хоць Рангнік, да, яго ж там клікалі ў Баварыю, як бы. Ну, так, у іх так збалансавалася, усё добра склалася, і у іх такая зараз, ну, каманда выглядае такім адзіным арганізмам, і яны, ну, вельмі добра гуляюць. Але, ну, ўсё ж такі
Ну, Францыя, Нідерланды, Аўстрыя. Ну, яны могуць, канешне. Ну, калі вось так, чыста лагічна, там, да, Францыя, Нідерланды першае, другое, Аўстрыя трэцяе, там, Польша апошняя. Ну, і ўжо Аўстрыя будзе... Аўстрыі ж трэба вельмі добра згуляць там у гульнях з Францыяй і Нідерландамі, каб патрапіць у эту чацвёрку з трэціх каманд. Таму, ну, яны будуць біцца ў кожным матчы, будуць змагацца там, каб шмат не прапусціць, ці ўвогуле не прапусціць, набраць нейкія пункты, каб разлічваць на трэцяе месца. Я думаю, яны самі як бы на гэта Я думаю, што яны будуць лічыць на перамогу ў кожным матчы. Яны не будуць... Ну, вядома, з Францыі цяжка лічыць на перамогу. Ну, у сэнсе, што яны, вядома, і фаварыт турніру. Але я думаю, яны да ні аднаго матчу не будуць падыходзіць з думкамі, што вось добра было б тут 1 пункт атрымаць. Яны ў кожным матчы будуць выходзіць, напэўна, на перамогу. Ну, што яны з Францыі выйдуць з думкамі, да будзем гуляць першым нумарам? У футбол гуляюць па-рознаму, і гэта не значыць, што яны павінны дамінаваць 90 хвілінаў. Ніхто не дамінуе 90 хвілінаў, і Францыя не будзе дамінаваць 90 хвілінаў. Ну, ты ж не выходзіш на гульню, якой ты хочаш перамагчы, і гуляеш другім нумарам. Ну, не, як бы... Я разумею, пра што ты кажаш. Не, ну можна запытацца ў Маўрыню у Інтэры пра гульню першым нумарам. Тут просто калі каманды гуляюць глыбока, яны могуць да сябе запрашаць супара, а потым ісці хутка наперад. Это Манчестер Юнайтед у гэтым Так. Такое сабе. Не, Аўстрыя будзе гуляць, яна будзе гуляць у добры футбол. Справа не пра гульню першым нумарам зусім. Забіваць можна і не гуляючы першым нумарам. Справа ў тым, што яны будуць выходзіць на матч супраць Францыі з думкамі, што яны лічаць на 3 пункты. Як там ужо атрымаецца, гэта можа быць па-рознаму, вядома. Але я думаю, што гэта каманда, которая лічыць не толькі на плэй-оф, а на вельмі добры вынік ва ўсім турніры. Ну, Аўстрыя як прайшла на турнір? Яны другое месца занялі, толькі бельгійцам уступілі, наколькі, да, я разумею. Ну, так, Аўстрыя вельмі добры футбол паказвала. Ну, не думаю, што як бы бельгійцам яны як бы 1 пункт свой, хаця яны ім там, здаецца, не прайгралі. Ну, але мы тут кранулі тактычныя рэчы, у тым сэнсе, якую тактыку абірае Аўстрыя на гульню з тымі з французамі, з тымі ж Нідерландамі. Мне падаецца, якраз Рангнік — это той чалавек, які меў славу яшчэ ў час працы ў Бундеслізе нямецкай, што чалавек, які можа пабудаваць тактыку даволі такой сярэдняй камандзе. Таму у гэтым якраз вялікая сіла аўстрыйцаў. А гэтая каманда нават наўрад ці можа лічыцца сярэдняй, яна вышэй за сярэдняя. Яна вельмі такая сліва. Я пагаджуся з вами цалкам, што Польшча тут, мне здаецца, не ў адной групе, нават альбанцы так у сваёй групе не выглядаюць настолькі безнадзейна, як палякі, асабліва на тле апошніх навінаў з Левандоўскім і Мілікам. Палякі адзначаліся звычайна тым, што яны упэўнена праходзілі кваліфікацыю. Ну, не той, каб звычайна, можа, я занадта ўжо так... У апошнім часу. Яны маглі вельмі добра прайсці кваліфікацыю, але на фінальным турніры ў іх ніколі нічога нармальна не атрымлівалася, ўсё валілася з ног, і той же самы Левандоўскі, на якога заўсёды разлічвалі, ён проста заўсёды прыязджаў стомлены ў каманду, і это тыя самыя размовы ішлі ў палякаў, што і ў беларусаў у свой час пра Глеба, што ой, Глеб, ой, зоркі, мы зараз тут все пакажам, а ён прыязджае, па-першае, стомлены, па-другое, узровень партнераў не такі. Узровень партнераў у Левандоўскага ў Польшчы ўжо даўно адпавядае яму, адпавядае топ-турнірам, адпавядае, гульцы выступаюць у галоўных першынствах Еўропы, але пры гэтым зараз зборная выглядае вельмі слаба, мне здаецца, і яны перамаглі украінцаў, але гэта нічога не вырашае, гэта нічога не змяняе кардынальным чынам, і зборная выглядае практычна, мне падаецца, безнадзейна ў маіх вачах. На фоне іншых каманд групы Д, то яна безнадзейна чацвёртая. Гэта будзе цуд, калі яны з трэцяга месца. Для іх будзе добра, калі яны набяруць хаця б там 2 пункты.
Ну там Згодны. Так, Так. так. Мгм. адзін, магчыма, дзесьці яшчэ там на 0 адстаяць, а вось Адзін, другі магчыма, пункт, заўсёды да, кожны я ж можа кажу, адзін пункт то бок, забраць. да, калі набяруць 2 пункты, для іх гэта ўжо будзе добры вынік. Таму што тое, што яны паказвалі там з Уэльсам, ну, плэй-оф я вот глядзеў гэтыя матчы, ну, просто там плакаць хацелася. Просто дацягнуць да пенальці. У іх была мэта, вот Так. пра што я і казаў, што бываюць каманды, якія выходзяць, вось мэта дагуляць да пенальці там ці да 0-0. Ну, як бы кожны свае выбірае шляхі, але ну такой камандзе не месца ў плэй-оф еўра, як бы. Таму Так, гэта тая дружына, якая не выйшла на еўра, а у еўра дапаўзла. так, дапаўзла. Ну так, добра, ідзем далей. Наступная у нас група Э. Гэта Бельгія, гэта Славакія, гэта Румынія і гэта Украіна. Я думаю, што для беларусаў усё ж такі на гэтым турніры шмат, калі не бальшыня, калі не ўсе будуць заўзець за Украіну. Але ці ёсць у іх шансы на тое, каб трапіць у плэй-оф, на тое, каб у них штосьці атрымалася ў гэтым турніры? Ну, судзячы па складу, па тому сезону, які правялі асабліва футбалісты Жыроны, Цыганкоў, Доўбык, лепшы бамбардзір Ла Лігі, на хвіліначку. Ну, канешне, у іх ёсць шансы, і група такая трапілась, ну, калі там не зусім, там, сказаць, слабая, то, ну, роўная. Каманды, хіба Бельгія вылучаецца нейкай сваіх, і тое, зараз Бельгія, гэта ўжо не тая Бельгія, што была 10 год таму. Так, таму вельмі роўная група, украінцы на пад'ёме, ну, нягледзячы на апошнія там вынікі таварыскіх гульняў, як бы, хоць яны сюды і прабівались таксама праз плэй-оф і з праблемамі пэўнымі былі ў іх, і цяжкія матчы вельмі, яны прапускалі першымі заўжды, але заўжды знаходзілі сілы выправіць гэта і зрэшты перамагчы. І вось яны тут, і мы ўжо ўзгадвалі, як Італія прабілась сюды. Там, дзякуючы, ну, такой гульні і там судзейскім нейкім спрэчным рашэнням украінцы маглі напрамую наўпрост выйсці на гэта еўра. Таму украінцы, калі не фаварыты гэтай групы, то нараўне з Бельгіяй я іх стаўлю, а, ну, як бы памацней там Румыніі і Славакіі. На маю думку, гэта найслабейшая група сярод усіх, але пры гэтым Украіна, Доўбік паказаў у Жыроне вынік 24 галы за сезон. Это тое самае, што Шаўчэнка ў свой першы сезон у Міляне, калі ну, все былі здзіўлены, все авансы пацвердзіліся, і нават ён перазышоў чаканні. Тым не менш, все ж таки Украіна мне не падаецца такой маналітнай зборнай, здольнай на нейкія подзвігі. Просто неблагая каманда, якая можа себе паказаць, можа перамагчы, можа прагуляць і пры гэтым нікога не здзівіць. Славакі выглядаюць неяк нехлямяжа зараз слаба. Румыны наогул згулялі ў нічыю з Ліхтэнштайнам. Зразумела, што гэта таварыская гульня і нельга там высновы далёкія рабіць, але румыны і ў папярэднія месяцы не выглядалі нейкай такой бездакорнай камандай, якая едзе на еўра за нейкімі подзвігамі. Мне падаецца, што румыны даволі каманда ніжэй за сярэднюю, і нарэшце я дачакаўся моманту, калі Бельгія не з'яўляецца фаварытам, бо апошнія турніры, топ-турніры, калі і Азар і іншыя зоркі прыязджалі, заўсёды бельгійцаў прарочылі бельгійцам мінімум паўфінал, а то і фінал, а то і перамогу, але зараз ўжо не тыя часы, як было згадана, сапраўды гэтая зборная слабейшая за папярэднія, і можа быць зараз якраз она і пакажа вынік нейкі такі сур'ёзны, які здзівіць прыемна. Ну, я так згодны. Не, вось я глядзеў, калі матч Украіны з Босніяй, то ну такое, не зусім прыемна ўсё гэта глядзелася, бо ну зусім толькі індывідуальна штосьці там атрымлівалася, але яны не гулялі як каманда, вельмі цяжка гэта выглядала. Ну а Бельгія, вядома, już так, гульцы ўжо старыя, ну некаторыя ўжо старыя, ўжо не той узрост, не той час. Не, там не тое, што старыя, там просто няма вось такіх суперзорак ось. Да, вот ёсць Дэ Брюйна, да, там як бы, ну Лукаку, это зоркі вось тога пакалення, на якіх усе казалі, што гэта вось залатое пакаленне з Азарам. А зараз у іх ёсць класныя гульцы, там той жа Даку, вось Бакаяко там з ПСВ.
Доку, так. ну, Я бо штосьці так. у іх і там, ну, як бы ж хапае бельгійцаў, але, ну, гэта проста яшчэ вось не тыя суперзоркі, пра якіх мы кажам, да, Азар, Де Брюйне, там, Лукаку, там увогуле ж Альдервейрэлт у свой час, Крутуа, это ўсё былі проста там, ну, мегазоркі, вот як зараз у Англіі, да. Ну, таму гэта як бы не лічыцца фаварытам каманда, але, ну, гэта ж па-ранейшаму моцная вельмі каманда. Просто у іх вось это з трэнерамі што адбылося, там Тэдэска прыйшоў, ну, таксама не ось я лічу, што і ва ўкраіны як бы праблема з трэнерам, ну і ў бельгійцаў, на маю думку, таксама. Ну, так, гэта не тая каманда ўжо. Вядома, плэй-оф будзе, а нават цікава, вось хачу паглядзець, да каго яны могуць выйсці. Гэта група Э у нас. Ну яны вось на трэцяе нейкае месца, так? Пакуль што да, там не зразумела. Так. Ну вось, дарэчы, гэта група, мы кажам, што яна там самая слабейшая, але яны ж вось, дарэчы, тут можна 100% заняць трэцяе месца, там зрабіўшы сабе розніцу там мячоў. Але вось пра што я хацеў сказаць менавіта да гэтага То бок моманту тут у дайшло. гэтай групе лягчэй думаю- узяць трэцяе месца, чым там дзе Нідерланды, да, вось Так, Францыя, але я Албанія. думаю, Ну, што ў гэтай групе трэцяе месца не выйдзе ў плэй-оф. Я думаю, што ну, тут по-рознаму, канешне, можа атрымацца, бо можна паказаць нядрэнны вынік супраць, ну, досыць слабой каманды, то бок, напрыклад, там Славакія вельмі добра згуляе з Румыніяй, там заб'е, ну, напрыклад, 3 галы, хаця для трэцяга месца нават 2-0 гэта шмат, мне так здаецца. Конечно. І ну, вось праз гэта так можна выйсці у плэй-оф, але ўсё ж такі мне вось неяк здаецца, што гэта будзе адна з двух групаў, у якой трэцяе месца ўсё ж такі паедзе адпачываць. Я чамусьці наадварот думаю, што з гэтай групы трэцяе месца выйдзе. Ну тут так, як я кажу, што тут можа быць вось і наадварот гэта згуляць, што хтосьці проста адзін пакажа вельмі добры вынік у параўнанні да ўзроўню камандаў. І гэта таксама можа дапамагчы. Тут гэта ў два бакі можа згуляць. Я бы яшчэ звярнуў вашу увагу на склад зборнай Славаччыны. Вось яна зараз ужо гуляе без Марека Гавшыка, які быў яскравай зоркай цягам шматлікіх гадоў як капітан, як сапраўдны такі верхавод каманды вёў яе наперад, а зараз яго няма, але як ягоная кар'ера паспрыяла таму, што славакі маладыя пачалі з'язджаць у серыю А, у серыю Б, і там ледзь не палова каманды славацкай выступае ў Італіі цяпер. Гэта стаў звычайны кірунак. Раней славака знайсці у Італіі было практычна як беларуса знайсці. Гэта была рэдкасць, гэта было выключэнне з правілаў, а цяпер гэта цалкам. Хоць яны там выступаюць не за галоўныя каманды, хоць яны там не на першых ролях, але менавіта для славацкай зборнай гэта развіццё. Эта зборная не выглядае нейкай моцнай, не выглядае нейкай там магутнай зараз, і наўрад ці яна нешта там, ну, побачым, можа быць, якраз моладзь нешта праявіць сябе на Еўра, але сам факт той, што наколькі змяняюцца дзякуючы топ-турнірам, на якіх заўважаюць гульцоў, дзякуючы нейкім яскравым постацям, якія могуць выступіць у серыі А, у лізе чэмпіёнаў, цягам некалькіх гадоў выступаць, прадстаўляць фактычна на самоце сваю краіну і практычна прабіць дарогу для іншых, што зараз італійскія трэнеры, селекцыянеры, звяртаюць агенты, звяртаюць увагу на Славаччыну. Гэта зараз не тэрра інкогніта, гэта цалкам знаёмая італійскаму рынку краіна. Ну так. З гэтага пункту гледзячы за Славакіяй будзе цікава, канешне, паназіраць. Там ёсць увогуле маладыя хлапцы, якія там едуць, ну, юнакі, ім яшчэ б там да 21 выступаць на Еўра, яны ўжо тут едуць. Ну, бо як бы мы ведаем, што шмат гульцоў завяршылі кар'еру, вось Гамшыка назвалі, і капітанскую павязку Шкрыньер, дарэчы, вось Шкрыньер, ён жа ж таксама сезон у яго такі ўвесь скамячаны, ён там траўму сур'ёзную атрымаў, вярнуўся толькі там пасля Новага года, здаецца, за ПСЖ. Ён як бы для Славакіі гэта добра, ён адпачыў і за паўгады паспеў набраць форму, і на Еўра можа выдаць як бы свой там
турнір, і хто ведае, можа, 3-е месца зоймуць. І наколькі я ведаю, ну яны калі яшчэ былі ў складзе Чэхаславакіі, не, яны былі ў 1/8 ўжо ў 16 годзе. Ну так, могуць выйсці ў плэй-оф, паўтарыць свае лепшыя дасягненні. Тут яшчэ, што мяне здзівіла, калі я вывучаў склады каманд, прыкідваў, хто дзе выступае, то я прыемна здзівіўся, колькі чалавек у славакаў і іхных суседзяў чэхаў выступае ў сваіх чэмпіянатах у Славаччыне, і ў першую чаргу ў Чэхіі. Зусім немало гульцоў. Может быть, это, конечно, можа расцэньвацца як мінус, все-таки гэта не топ-турнір, нейкі не топ-першынство, але факт у тым, што гэта таксама это чыннік таго пашырэння лігі канферэнцыі і лігі Еўропы, якое адбылося ў апошнія гады, тое, што такія каманды, як Слован Братыслава, Спартак Трнава, Спарта Прага сталі выходзіць у групавы этап Еўракубкаў, сталі мець практыку гульняў на міжнародным узроўні. І вось мы бачым гэтых гульцоў, што яны, можа быць, не фарсуюць так сваю падрыхтоўку і нейкія пераезды ў 18-19 гадоў кудысьці ў Італію на лаўку запасных ці ў Гішпанію, а яны застаюцца яшчэ ў Чэхіі, але выходзяць на першыя ролі там. І гэта таксама вельмі цікава. Вось менавіта тут я хацеў і мякка перайсці да групы F, і вось тут гэта думка, з якой я глядзеў на Чэхію, на тое, што гэты сезон быў вельмі добры для чэшскіх клубаў, і наогул апошнія гады бачны гэта развіццё чэшскага футболу, чэшскіх клубаў. І ў групе F у нас гэта Турэччына, гэта Грузія, гэта Партугалія і вось Чэхія. І гэта таксама каманда. Вось, вядома, пра Грузію цяжка казаць у сэнсе, я, шчыра кажучы, не бачу іх прэтэндэнтам на 3-е месца. Не, безумоўна, яны ж дэбютанты, яны будуць насалоджвацца вось гэтым, это іх дэбют. Конечно, яны, напэўна, б хацелі там некую адразу там з дэбюта прабіцца ў плэй-оф, але і па гульні яны выглядаюць не вельмі, я глядзеў іх матчы плэй-оф. Так. То бок яны дасягнулі столі. Вось ім зараз трэба прайсці гэта, што яны дэбютанты, што яны здолелі гэта, яны тут. Все, гэта іхні зорны момант, трэба гэтым насалоджвацца, і згуляць, просто паказаць сябе. Так, паназіраем за Фічай. Я бы зрабіў тут такі асцярожны прагноз цікавы, што вось роўна 20 гадоў таму на Еўра выступала зборная Латвіі, першы і пакуль што адзіны раз, і тады ім удалося згуляць унічыю з немцамі, з Оліверам Канам у браме. І вось мне здаецца, што гэта якраз цяпер столь Грузіі, і яны сапраўды будуць насалоджвацца турнірам, я ўпэўнены ў гэтым. Пры тым, што зараз жыццё не салодкае ў Грузіі, ёсць чыннікі, якія выбіваюцца па-за ножны шпорляк, і не все спортам цікавяцца там палітыкай, розныя іншыя рэчы ўвайшлі ў жыццё, не далі ім нармальна адсвяткаваць гэты гістарычны выхад, але пры гэтым, калі яны згуляюць, а мне здаецца, што калі яны зачэпяць нічыю з Партугаліі ці з Турэччынай той жа самай, то гэта быў бы ўжо цудоўны вынік для іх. А то, што яны не выйдуць з групы, я амаль упэўнены. Гэта, канешне, аўтсайдер гэтай групы. Вось тут, гледзячы, так скажам, ужо на іншыя 3 каманды па-за Грузіяй, Турэччына, Партугалія і Чэхія, вось тут, мне здаецца, пачынаецца штосьці вельмі цікавае, бо з Чэхіяй можа цяжэй за ўсё, бо яны занялі 2-е месца ў групе з Альбаніяй у кваліфікацыях, але кожная каманда і Альбанія і Чэхія мелі па 15 пунктаў. Там толькі па розніцы галоў Альбанія заняла 1-е месца. А вось Партугалія, вядома, гэта заўсёды пытанне і Роналду, і яго ролі у такі час ужо 38 ці 39 яму гадоў. Там, здаецца ж, ёсць Пеппе яшчэ, якому 41. Так, і там ёсць і Пеппе, так. І гэтая каманда, на которую глядзіш усё жыццё, яна амаль не змяняецца. Не хапае толькі на нейкую арэжны. Так, я якраз згадаў зараз, што 20 гадоў таму латышы згулялі ў нічыю з немцамі, а якраз жа 20 гадоў таму і Крыштыану Роналду дэбютаваў на
за зборную Партугаліі якраз першынства Европы. І тады ён загнаў грэкам, але турнір там такі быў зусім нечаканы. Тады ён быў яшчэ юным, а зараз ён 39 гадоў ўжо завяршае кар'еру. Цікава, сапраўды я згодны тое, што ад ягонай ролі па-ранейшаму залежыць лёс гэтай каманды. Але там ёсць такія людзі, як Хота і Ляо, таксама вельмі цікавыя. Так. Не, у партугальцаў зараз увогуле там, Адапцыя. мне падаецца, топавы склад. Так, там, вельмі да? добры. Ляо, але- мне таксама вось цікава, бо я, прызнаюся, за італьянскім футболам не вельмі сачу, але вось, гэта, вядома, гэта зорка, гэта некая будучыня, магчымая, там, і партугальскага футболу. І цікава, як ён пакажа сябе на Еўра. Ну, калі Роналду яго навучыць дысцыпліне, ён будзе зоркай, конечно. Апошняе інтэрв'ю ж Роналда кажа, што вы думаеце, мне падабаецца там хадзіць у качалку? Ну, не, безумоўна, не, але мне трэба. Вось мне нават цікава, ці ў Роналду атрымалася кагосьці навучыць вось такой дысцыпліне, як у яго. Я хацеў, дарэчы, сказаць, што вось шмат вельмі розных падкастаў, там замежных слухаў, і як бы шмат размоў ідзе пра тое, што якая роля павінна быць у Роналду. Ці гэта гулец старта, ці гэта гулец з лавы запасных. Ну, вось якую вы бачыце яго ролю? І зараз ужо такая сітуацыя непэўная. Я бы задумаўся над гэтым, таксама, як і тыя людзі, бо не выглядае відавочным, што ён мусіць выходзіць там у стартавым складзе. Не факт, што ён все ж таки пасля першынства Саудаўскай Арабіі, напэўна, чалавек не настолькі выглядае ўпэўнена. Хаця тут і Брозавіч, і многія іншыя гульцы ў іншых камандах ужо зараз гуляюць. Я бы сказаў так, калі мы кажам пра кагосьці іншага, то я бы казаў, што гэта Саудаўская Арабія, таму можна забыцца. Але гэта Роналду, мы ведаем проста пра яго падыход да ўсяго. Я думаю, што ўсе пагодзяцца з тым, што пасля пераезду ў іншую краіну, дзе яму плоцяць шмат грашэй, яго падыход зусім не змяніўся. У гэтым я ўпэўнены. Вядома, што на жаль, вось час ідзе, і яму ўжо не 18 і не 25. Гэта нешта, з чым, на што ён паўплываць не можа. Але тут вось, цяжка, я бы сказаў, што тут ніколі невядома, можа па-рознаму. Ён можа, як і ад пачатку, згуляць сваю ролю, але таксама і ў прыканцы матчу, калі выйсці на замену. Гэта чалавек проста, который можа у кожны момант змяніць лёс матчу. Ну так, вось Роналду ж ён быў у кваліфікацыі лепшы бамбардзір зборнай Партугаліі. 10 галоў забіў, здаецца. І ўвогуле ён едзе на гэта Еўра. Вось я чытаў, дарэчы, яго на афіцыйным сайце УЕФА, яго інтэрв'ю там, і ён казаў, што там пра рэкорды, пра ўсё вось гэта. Ён жа ж едзе на гэты турнір, гэта 6-й для яго Еўра. У якасці лепшага бамбардзіра за ўсю гісторыю Еўра. І па колькасці матчаў, здаецца, ён таксама на першым месцы. То бок, я думаю, мы ўжо не сумняемся, што гэта апошняе яго Еўра. І, хаця, з Роналду... Ой, хто ведае. Вы тут згадалі Ляо і ягоную дысцыпліну, вось як чалавек, які глядзіць практычна кожную гульню Ляо, я магу сказаць, што гэта чалавек, які навучыўся пэўным рэчам, чаго не ўмеў, але гэта заслуга Піолі ў Міляне. Як бы там Піолі зараз не крытыкавалі за сапраўды кепскі сезон у Серія, то все адно Ляо шмат чаму навучыўся, аднак ён застаўся тым же самым гульцом настрою. І калі яго настрою няма, калі ў яго нічога не атрымліваецца з самага пачатку ў паядынку, то яго нічога не атрымаецца ў другой палове, яго можна мяняць адразу. Мне падаецца, гэта якасць Куарэжма, да? Так, это вельмі нагадвае Куарэжму, і зараз Куарэжму няма, а ёсць Ляо такі самы. Можа быць, это ляжыць у нейкім там гульнявым менталітэце партугальцаў, якія вельмі тэхнічныя, хуткія, шпаркія, але недысцыплінаваныя. Вось у Ляо якраз гэта так. Калі ў яго пойдзе все з самага старту паядынку, тады можна чакаць чаго заўгодна. А калі не пойдзе, все будзе валіцца, то нічога і не атрымаецца, не варта нават і чакаць нічога іншага. А тут, калі партугальцаў яшчэ крышачку патузаць, то, мне здаецца, тут важная пазіцыя Бруно Фернандэша,
наколькі ён здольны пасля сезону поўнага супярэчнасцяў у Манчестер Юнайтед пры Тэнхагу паказаць свае лідарскія якасці. Магчыма, што якраз на яго можна разлічваць як на лідара зборнай Партугаліі. Вось так. Бруно якраз такі і ўсе вылучаюць як цяпер лідар. Не Роналду там. Ой, не падабаецца ён мне як лідар. Бруно. Гледзячы на тое, як он сябе паводзіць у Англіі, як я б ніколі ў жыцці не хацеў бы мець такога лідара. Ну, у кожным разе, калі у Бруна не пойдзе верхаводзіць каманды, ёсць Пепе, які з задняй лініі заўсёды здолее себе паказаць, настолькі яскравая постаць, таксама гуляе, мне здаецца, цэлую вечнасць. І лічае на гэта. Не, ось у Португалії, до речі, зараз, мені подається, ну, там всі про Англію кажуть, про Францію. Португалія, якби, у їх склад такий ось зараз сполучення там досвіду, молодості, професіоналізму, Роналду того ж що беремо, і таленту, і той же Бруно Фернандеш, да, це така гуля суперечність, але, ну, які він перформанси може видавати, ми всі чудовно ведаємо. Тому Португалія, ось у 16-м годзе, калі яны сталі чэмпіёнамі Еўропы, яны былі куды, ну, на маю думку, куды меншымі у якасці прэтэндэнта на перамогу. Таму я партугальцаў увогуле стаўлю дзесьці там вельмі высока, паўфінал, і там уже разборкі там з Францыяй ці хто там, я сетку не глядзеў яшчэ. Ну, я іх стаўлю там блізка да фіналу і ўвогуле, магчыма, нават пераможцамі турніру. Хаця можа адбыцца, як на чэмпіянаце света, там нечаканы вылет. А мне цікава даведацца, што вы думаеце пра туркаў? Вось наколькі гэтая зборная вам зараз падабаецца, на што яны здольныя? Бо я, шчыра кажучы, калі пачынаю ацэньваць, мне нейкай нармальнай ацэнкі не выходзіць, не атрымліваецца. Я просто незразумелая для мяне каманда, таксама такая загадкавая. Можа, не настолькі як Славенія, але таксама. Вось я хацеў ужо і падыходзіць так да Турэччыны, і каб мы ўжо і да самога канца падыходзілі паволі. А Турэччына — гэта каманда, пра которую я вельмі шмат добрага чуў падчас кваліфікацыі. Гэта нейкія вялікія надзеі і спадзевы, але у апошнія матчы штосьці дзіўнае. Ну вось прагуляць палякам дзіўна. Ну, наогул апошнія 5 матчаў, каб вы зразумелі, яны аніводнага матчу не выгулялі. Яны 3 прагулялі і 2 нічыі. Нічыя з Уэльсам, прагулялі в Угоршчыны, прагулялі Аўстрыі, прагулялі Польшчы і яшчэ нічыя з Італіі. І калі гэта іх сапраўдная форма, і яны так сябе пакажуць на Еўра, ну, тут няма пра што размаўляць, шчыра кажучы. Тут нават тады і ў Грузіі ёсць шанец. Не, ну, Турцыя прабралась сюды з першага месца, яны харватаў апярэдзілі. Яны на кваліфікацыі вельмі добра выглядалі. Я таму і кажу, што на кваліфікацыі было вельмі шмат добрага пра іх казалі. Вось у туркаў мы не можам там вылучыць кагосьці, да, вот як у іншых камандаў. У іх, мне падаецца, эта каманда такая, вось як бы там кожны гулец, гэта, ну, як бы такі вінцік у шрубу. Чалханоглу. Ну, Чалханоглу, блин, уже там 12 ці 15 гадоў яго вылучаем. Ну, як бы, ну так. Не, ну ён у Інтэры вельмі добра гуляе. Добра гуляе, так. І мне падаецца, вось Інтэр і Турцыя чымсьці падобна, дарэчы, на Інтэр. Ну, такая вось каманда, мне вельмі ну, у сэнсе стыль гульні такая камандная, кожны ведае сваю ролю, там не трэба шмат бегаць. Ну, такое вось яны, такі футбол паказваюць. Хаця, ну, і у іх ёсць жа і Арда Гюлер, да, пра якога было шмат. А ён толькі 6 матчаў згуляў, і таксама невядома... Але ён у гэтых матчах забіваў. Пасы аддаваў, забіваў. Не, забіў ён толькі 1 гол пакуль што. Але, ну, так... Не, я маю на увазе за Рэал. А, ну за Рэал, так. Ну, так, у другой частцы сезону ён пачаў выходзіць, там ён ж траўму атрымаў. Ну, і то бок за Рэал ён вельмі добра выглядаў. Выйдзе там 20 хвілін пабегае, там гол заб'е, пас аддасць. І, ну, яго ўвогуле як адну з зорак турніра ставіць. А вось менавіта, можа, гэта будзе ягоны турнір. Гэта будзе прыгожая гісторыя.
Ну, за Турцыяй будзе цікава назіраць, таму што па плэй-офу яны там выглядалі добрай камандай і як бы яны ў гэтай групе яны могуць другое месца заняць спакойна. То бок, ну, Партугалія прайшла ўвогуле без адзінага паражэння Ну, плэй-оф. вось калі б не было гэтых апошніх матчаў, я бы сказаў, што яны б і за першае месца біліся. Не, Можа, з яны і Партугаліяй будуць. не. Не, я думаю, што вось калі б гэта была група падчас кваліфікацыяў, то я думаю, што ну, шанец бы быў і на першае месца. Але проста вось я нават адкрыў яшчэ трошкі больш матчаў. Апошнія 10. За апошнія 10 толькі 3 перамогі. Ну, Вось, гэта ўжо дарэчы, зусім. Мы тут казалі пра Грузію, да, і вось Грузія як дэбютант, яны могуць у гэтай групе апынуцца ў такой ролі, што кожная каманда захоча ім забіць па 5 галоў, каб ну, трэцяе месца гарантавана было іхнім. Таму што ну трэцяе ж выходзіць і вось там Турцыя, Чэхія, ну Партугалія зразумела, з першага выйдзе, а вось Турцыя і Чэхія будуць грузінам, я думаю, там накалаціць, ну, Прабаваць. Так, будуць Так, намагацца. але Грузія это такая каманда, якая не раскрываецца, Саньёль не дазволіць гэтага, таму мне здаецца, з гэтых плянаў нічога не выйдзе. Але спрабаваць можа быць. Не, я думаю, па 2-3 яны заб'юць дакладна. Ну, я буду спадзявацца, брак павагі да Грузіі тут. Я буду спадзявацца, што яны набяруць пункт з партугальцамі. Добра, ну што, можа у вас ёсць нейкі фаварыт або каманда, якую вы будзеце падтрымліваць на гэтым еўра? Ну, я буду за Германію асабіста, буду за імі як бы сачыць і ну, заўзець за іх, так скажу. Хаця як бы просто буду заўзець за цікавы футбол, але ну, за германцаў так буду падтапліваць. А ёсць, прабач, нейкая каманда, ну, хто ты думаеш, ёсць, хто будзе пераможцам, ці пакуль што няма такіх думак? Хто выйграе гэта еўра? Ну, блин, хацелось бы, конечно, каб Нямецчына, але ну, няхай будзе Нямецчына. Я думаю, яны ўсё ж такі змогуць сабрацца і у іх там каманда вельмі цікавая, гульцоў шмат такіх, ну, якія там не зоркі супер, а ну, за такімі заўжды цікава назіраць. А у цябе, Артём? Я ў першую чаргу буду падтрымліваць Украіну, але таксама у мяне заўсёды такія сімпатыі да Італіі і да Харватыі, мае зборныя, можна сказаць. А пераможа ў турніры, это такі прагноз цікавы, я яго раблю першы раз у жыцці, але пераможа ангельшчына. Вось мне здаецца, што якраз гэта іх час, якраз той момант, калі ад іх не чакаюць ніякага подзвігу, ніякай перамогі. Ну, все на Саутгейт ківаюць, все кажуць, што добрая зборная, але ім зноў не ўдасца. Я думаю, што наадварот усе кажуць, што ангельшчына... Ну, мне таксама. Я калі глядзець там ангельскія тыя сацыяльныя сеткі, там усе пішуць, ну, вернем уже нарэшце дадому. Ну, я апошнім часам неяк якраз пачуў некалькі ацэнак, што не, вось не дацягне гэтая зборная, она неблагая, она выйдзе, можа, зноў фіналістам будзе там дзесьці, паўфіналістам, але не дацягне. А мне здаецца, што гэтым разам дацягне, хаця, ну, асабіста, калі выказваць свае сімпатыі, я бы гэтага не хацеў. Я не перажываю за зборную ангельшчыны, але мне здаецца, што так, гэта іх час, гэта іх турнір будзе. Ну, а я толькі дадам, што, канешне, мы будзем падтрымліваць Украіну і спадзявацца, што як мага больш у іх атрымаецца на гэтым турніры. А так, па-за Украінай і падтрымліваць, і спадзяюся, і прагназую, што пераможцам будзе Англія. Я ўжо стаміўся глядзець дзесяцігоддзі гэтыя матчы і не бачыць перамог гэтых, ну, сапраўды сільных камандаў. Вядома, што кожная каманда Нямецчыны, ці там Гішпаніі, ці там Італіі, гэта такія краіны, которые заўсёды маюць найлепшых гульцоў у свеце. І Англія гэта таксама краіна, которая, ну, заўсёды мае найлепшых гульцоў у свеце. Ну, але можа вось гэты час прыйшоў, просто хочацца таксама бачна, што яны з кожным турнірам усё бліжэй. І вось можа гэты дзень надыйдзе, можа за месяц мы будзем бачыць
Ну, просто ангельшчына зноў пасля доўгага перапынку штосьці атрымае з гэтага. Вось. Ну і што? Ну, я думаю, што можна закончыць на сёння. Мы адкрываем сезон зборных, сезон Еўра-24. Мы будзем яшчэ далей размаўляць пра групы і пра вынікі, і пра плэй-офф. Мы павернемся, напэўна, да пальшыні камандаў. Мы будзем размаўляць пра тое, як у них атрымліваецца або не атрымліваецца. Ну і хачу падзякаваць вам усім за размову і чакаем пачатку ў пятніцу футболу і ў наступны раз ужо будзем размаўляць пра ўсё больш дакладна і спадзяюся, будзем глядзець цікавы футбол. Так што усім дзякуй і да пабачэння. Пакуль, сябры. Дзякуй, пачуемся.